У рэчаіснасці ўсё не так, як на самай справе. Мы прывыклі думаць, што бачым свет такім, якім ён ёсць, але на самай справе мы бачым не свет, а яго адлюстраванне ў нашай свядомасці. Колеры не існуюць самі па сабе. Ёсць толькі электрамагнітныя хвалі розных даўжынь. Гук таксама не існуе ў паветры, як музыка альбо прамоўленае слова, ёсць толькі ваганні. Нават адчуванне часу ў розных сітуацыях можа як запавольвацца, так і паскарацца. Кожны чалавек жыве нібы ў сваёй версіі рэальнасці. Адна і тая ж падзея для аднаго будзе трагедыяй, для другога урокам, а для трэцяга шчаслівым выпадкам. Магчыма, рэчаіснасць гэта не тое, што ёсць вакол нас. Магчыма, гэта тое, як наш мозг здольны яе ўспрымаць. І калі ўзяць па-за межамі чалавечай свядомасці, то там карціна можа быць прынцыпова іншай. І таму, калі добра падумаць, у рэчаіснасці ўсё сапраўды не так, як на самай справе.